Мэнсон збіраецца зачыніць межы Польшчы для мігрантаў. Наўродскі абяцае панізіць падаткі. Часхоўскі заклікае купляць польскае. Гэта новы выпуск падкаста зроблена ў Польшчы пра польскую палітыку. Сёння мы абмяркуем, за каго галасаваць беларусам у Польшчы на прэзідэнцкіх выбарах. Сёння абмяркуем праграмы галоўных кандыдатаў і пачнем мы з Караля Наўродскага. У яго якраз была канвенцыя свежая, там розныя свежасці. Давай распавядзем, што ён абяцае. Пачаць мы вырашылі з Караля Наўродскага, бо гэта ўсё ж такі кандыдат найвялікшай па прадстаўніцтве ў Сейме партыі Польшчы на дадзены момант. Увогуле ён кандыдат абыватэльскі, то бок наш. Мы ўжо нават у адным з нашых мінулых выпускаў ўжо абмяркоўвалі так крыху зусім, трошачкі праграму Караля Наўродскага і ягоную праграмную канвенцыю. На гэтай канвенцыі была прадстаўленая такая паўнавартасная праграма з вельмі падрабязнымі пунктамі адносна розных сфер жыцця грамадзян. І ўвогуле ягоную праграму можна падзяліць на 5 блокаў. Дарэчы, яны і падзеленыя нават на ягонай старонцы на менавіта 5 блокаў. Першае гэта дабрабыт, другое гэта нармальная дзяржава, як яны гэта называюць. Трэцяе гэта бяспека, чацвёртае гэта развіццё і апошні пункт гэта падатковы кантракт. Так яны назвалі гэты пункт. Пакуль гучыць даволі абстрактна. Гучыць даволі абстрактна, таму я думаю, што варта зазірнуць у тое, што крыецца пад гэтымі прыгожымі словамі. Давай. І пачнем мы, канечне, з першага то бок дабрабыту. Тут гаворка ідзе перадусім пра тое, каб больш грошай засталося ў кішэнях звычайных грамадзян. Паніжэнне падатку ВАТ да 22%. Мы некалі ўжо размаўлялі, што гэта было некалі там тымчасова ўведзена ўрадам Дональда Туска і засталося назаўсёды, як яно бывае. Сапраўдныя беларускія сыркі, якія можна купіць у Варшаве. Што можа быць лепш, Кірыл? Глядзі, мы расцем у рэкламе. У нас ужо ёсць ежа, таму калі што, не прападзём. З голаду не памрем, дакладна. Гэта Пансэрык, крафтавая вытворчасць беларускіх сыркоў у Варшаве. Трэба зрабіць перадзамову, а потым ці забраць іх самавывазам, ці дамовіцца на даставу. На выбар ёсць як больш класічныя смакі, так і нешта незвычайнае і для дарослых. П'яная вішня ці клубніка храппа. Выглядае ачмурэнна, скажу. Замовіць сыркі ў Пансэрык можна праз асабістыя паведамленні ў інстаграме. Вы самі можаце абраць смак сырка, яго начынку і шакалад. Таксама можна абраць сыркі ці з займеннікам цукру, ці ўвогуле без цукру, а таксама без лактозы. То бок опцый шмат. Калі вы марылі пра беларускія сыркі, запрашаю замаўляць у Пансэрык па спасылцы ў апісанні. А па прамакоду зроблена вас чакаюць цукеркі з бельгійскага шакаладу ў падарунак. Нечаканая склейка, праўда? Ужо пасля запісу рэкламы мы зразумелі, што не паказалі самае галоўнае – сам сырок. То бок наш анпакінг аказаўся непоўны. Вось такі сырочак, па шчырасці мне ён паказаўся нават крыху большым, чым прадаецца ў краме ў Беларусі. І спрабуем. Рэлі смачна, вельмі рэкамендую Пансэрык спасылку ў апісанні. Таксама яны прапаноўваюць, напрыклад, большую падтрымку сямей з дзецьмі. Даволі цікавы пункт гэта нулевы піт для сямей, якія маюць двое альбо больш дзяцей. Нулевы піт, то бок гэтыя сем'і не будуць плаціць падаткаў. Канечне, насамрэч яно ўсё гучыць вельмі файна, але ёсць адно добрае пытанне. За чый рахунак банкет? Так, то бок, усё ж такі двое дзяцей гэта не так шмат, і такіх сямей будзе даволі шмат. То бок, вельмі вялікая колькасць грамадзян будзе мець проста неверагодна вялікую падатковую ільготу. Так, і гэта вельмі вялікае абцяжэнне, то бок вялікі ціск на бюджэт. Так. Прапанова насамрэч шляхетная, толькі пытанне ў тым, дзе браць грошы, і як мы гэта будзем фінансаваць. Бо гэтую дзіру, якая паўстане ў бюджэце, трэба чымсьці заткнуць. Вось, а Польшча, як мы ведаем, ўсё ж такі не тая краіна, якая мае, напрыклад, нафту, ці там, не ведаю, газ, ці нешта яшчэ такое. Далей яны ідуць таксама па падатках. Ось, і сярод іх прапаноў
варта звярнуць увагу на простыя падаткі для фірм, для прадпрымальнікаў. Вось пры гэтым, канечне, тут адразу просто пайшла крытыка, бо менавіта права і справядлівасць ускладніла прадпрымальнікам жыццё ўвогуле. Калі ў 22 годзе яны ўвялі так званы польскі лад, які уводзіўся на пачатку 22 года і уводзіўся з вялікай праблемай. То бок яны гэты пакет законаў, бо гэта была найвялікшая рэформа падатковая ў сучаснай Польшчы, яны яго перапісвалі ў працэсе. То бок яны яго ўвялі і яно перастала працаваць. І ўсе прадпрымальнікі былі ў настолькі глыбокім шоку, я проста памятаю, як гэта адбывалася. І насамрэч праблема была вельмі вялікая. Далей мы бачым танная электрычнасць, пра што мы ўжо таксама некалі казалі. Яны падлічылі, што роўніка на 33% можна панізіць рахункі за электрычнасць. Тут таксама насамрэч пастае пытанне, якім чынам і ўвогуле як гэта можа зрабіць прэзідэнт. І апошняе пытанне, на якое варта звярнуць увагу, гэта падвышэнне пенсій. То бок, каб падвышэнне было заўсёды большым, чым інфляцыя. То бок, каб узровень жыцця пенсіянераў рос. Тут насамрэч нічога дзіўнага. Права і справядлівасць усе 8 гадоў кіравання вельмі моцна звяртала ўвагу менавіта на пенсіянераў. Перадусім, увогуле, гэта, канешне, вельмі разумна, насамрэч, з пункту гледжання паліттэхналогій. Бо пенсіянеры у грамадстве, якое вельмі хутка старэе, становіцца ўсё большай і большай у адсоткавым плане групай грамадзян. Таму накіроўваючы нейкую прапанову ім, можна атрымаць нейкія дадатковыя галасы. Тут зноў пытанне, адкуль браць грошы на гэтыя пенсіі? Гэта таксама, насамрэч, вельмі добрае пытанне. Увогуле, першае, што прыходзіць на ум, гэта тое, што проста будзе расці дзяржаўны доўг. Адзінае, што аб'ядноўвае ўсе дзяржавы, гэта тое, што яны вельмі добра ўмеюць нарошчваць даўгі. Гэта праўда. І тут можна ўжо перайсці ўжо до другого пункту. Давай. Што такое нармальная дзяржава? Нармальная дзяржава, так. Пад гэтай назвай крыецца тое, што палякі у Польшчы павінны быць на першым месцы. А беларусы з польскімі пашпартамі? Тут маюцца на ўвазе менавіта грамадзяне. То бок беларусы з польскімі пашпартамі таксама ўваходзяць у гэтую групу. Падабаецца. Падабаецца. Ціснем падабай. Тут, канечне, вельмі шмат розных такіх агульных пунктаў, тыпу, што польскія справы павінны быць на першым месцы, заўсёды Польша, ўсё для Польшчы і гэтак далей. Гэта абсолютна нармальна, і здаецца, што кожны кандыдат і іншыя кандыдаты таксама будуць казаць такія самыя прыгожыя словы. Ёсць адзін цікавы пункт, гэта стоп зелёны лад. Гэта тая рэформа, якую усе намагаюцца ўвесці Еўрапейскі саюз, супраць якой пратэстуюць, напрыклад, фермеры. І насамрэч у гэтых пратэстах ёсць шмат чаго слушнага, бо нават, скажем так, больш лева накіраваныя эксперты, нават яны моцна крытыкавалі гэты зелёны лад. Але ёсць адна толькі загвоздка. Бо зелёны лад быў падпісаны прэм'ерам Матэўшам Маравецкім, гэта па-першае, які цяпер на кожным кроку крычыць, што ён змагаецца супраць усімі сіламі, якія толькі ёсць. Гэта па-першае. Па-другое, у папярэднім складзе Еўрапейскай камісіі быў такі еўракамісар па сельскай гаспадарцы Войчеховскі, стаўленік Ярослава Качынскага, член партыі «Права і справядлівасць». І ён быў проста вялікім прапагандыстам зелёнага ладу. Ён нават рабіў фільмікі, такія рэкламныя на Ютубе. Яны, дарэчы, даступны, іх можна знайсці, дзе ён распавядаў пра тое, які зелёны лад файны. Przyszłość rolnictwa to nasza wspólna przyszłość i musimy o nią dbać. І нават Ярослав Качынскі сам не тое, каб вельмі горача падтрымліваў, але ён, калі было абмеркаванне зелёнага ладу пару гадоў таму, ён сказаў так амаль што даслоўна, што мы мусім пагадзіцца і падтрымаць зелёны лад, каб не адставаць ад рэшты еўрапейскіх дзяржаў. Нармальная дзяржава, тут яшчэ, канешне, яны кладуць вялікі націск на адукацыю. Што адукацыя павінна быць прапольская,
Вось, то бок больш патрыятычна накіраваная. Ну і, канешне, ніякай левацкай ідэалогіі. Ну, Гэта зразумела. тое, чаго прасіў хлопчык Ксав'ер на Яснай гары ў Частахове падчас сустрэчы з Каралем Наўроцкім. Сябры, сёння ў нашай спадарожніцкай рубрыцы мы паедзем у горад Радам. Гэта прыгожы і старажытны горад з багатай гісторыяй, які месціцца на поўдні мазавецкага ваяводства. Даехаць да Радама з Варшавы можна па дарозе С7. Гэта ўсяго прыкладна каля 100 кіламетраў, то бок 1,5 гадзіны дарогі. Такім чынам, Радам – гэта проста ідэальны пункт для аднадневнай паездкі з Варшавы. Людзі, якія рэгулярна нас глядзяць, ужо ведаюць, а для навічкоў расказваю. Мы ствараем рубрыку пра гарады Польшчы разам з аўташколай Дэніс Драйв. Вучыцца ў Дэніс Драйв можна ў Варшаве і ва Ўроцлаве. Да таго ж у гэтай аўташколе можна не толькі вывучыцца на правы, але і палепшыць свае скілы за стырном. Усе неабходныя кантакты ў апісанні пад гэтым відэа. А калі вы ўжо атрымаеце правы ці падцягнеце свае скілы ў аўташколе Дэніс Драйв і вырушыце ў падарожжа, то ў першую чаргу трэба наведаць Сандамірскі палац, прыгожы помнік класіцызму і парк Касцюшкі, збудаваны ў ангельскім стылі. Таксама абавязкова пашпацыруйце па старым горадзе, дзе знаходзіцца вялікая колькасць архітэктурных помнікаў, сярод якіх катэдра Дзевы Марыі ці кляштар бенедыктынцаў, збудаваны яшчэ ў 15 стагоддзі. Таксама варта наведаць касцёлы Яна Хрысціцеля і святога Вацлава. А аматарам больш сучаснай гісторыі мы можам параіць шлях памяці радамскага чэрвеня. Гэта шлях паўстання ў Радаме ў 76 годзе, якое стала важным этапам у барацьбе супраць камуністычнай дыктатуры. І таксама ёсць спецыяльны бонус для аматараў авіяцыі. Гэта аэрапорт Варшава-Радам. Гэта вельмі сучасны аэрапорт, адкуль амаль што ўвогуле не лятаюць самалёты, і які стаўся помнікам мегаламаніі палітыкаў. Дарэчы, калі палітыкі права і справядлівасці спрабавалі патлумачыць, навошта ўвогуле будаваць у Радаме вялікі аэрапорт, то адзін з іх сказаў, што адтуль бліжэй лятаць у Егіпет. 100 кіламетраў ад Варшавы. Дакладна. Нагадаю, што калі ў вас няма правоў, запрашаем да нашых сяброў з аўташколы Дэніс Драйв. Заняткі ў гэтай аўташколе праходзяць у Варшаве і ва Ўроцлаве. У Дэніс Драйв можна як вывучыцца на правы, так і палепшыць свае скілы за стырном. Усе неабходныя кантакты у апісанні пад гэтым відэа. Ну і цяпер пераходзім да наступнага пункту. Гэта пытанні бяспекі. Першае, і гэты лейтматыў ідзе проста вось ніткай праз усе праграмы ўсіх іншых кандыдатаў. І мне вельмі падабаецца, што вось прынамсі ў гэтым пытанні ёсць нейкая понадпартыйная згода ў Польшчы. Гэта пытанне абароны. Караль Наўроцкі ў сваёй праграме піша, што павінна быць мінімум 5% ВУП на абарону. Таксама Польшча павінна мець 300 тысяч мінімум прыгатаванай арміі, то бок жаўнераў. І што Польшча павінна ўзмацняць сваю пазіцыю ў структурах НАТО. Ну, тут, насамрэч, цяжка чымсьці не пагадзіцца. Усё абсолютна зразумела і ўсё абсолютна па справе. Такі гістарычны момант. Тут яшчэ варта ўзгадаць два пункты. Яны пішуць, што хочуць супрацьстаяць міграцыйнаму пакту. Гэта ось тая ідэя, каб усе краіны Еўрасаюза неяк салідарна дзяліліся паміж сабой мігрантамі, якія наплываюць з краін Паўночнай Афрыкі перадусім. Так, і каб іх неяк размяркоўваць па краінах ЕС. Дарэчы, Дональд Туск сам таксама сказаў, што ён не збіраецца ўвогуле ніякім чынам выконваць гэтыя пункты гэтага міграцыйнага пакту. Ну і насамрэч яно ўсё вельмі лагічна, бо Польшча, насамрэч, вось калі апусціць мігрантаў з Паўночнай Афрыкі, то Польшча прыняла на сябе проста, здаецца, найвялікшы удар міграцыйны ў апошнія гады, бо ўсё ж такі амаль уся хваля бежанцаў з Украіны прайшла праз Польшчу. 1,5 мільёна украінцаў увесь час знаходзяцца ў Польшчы. Да гэтага яшчэ даходзяць сотні тысяч беларусаў, напрыклад. Ну і таксама яшчэ ўсё ж такі ёсць мігранты з іншых краін. То бок Польшча, здаецца мне, што ўжо і так выканала ўсё, што можна, ось, калі гаворка ідзе пра нейкую там міграцыйную салідарнасць. Таму тут з гэтым пунктам таксама цяжка не пагадзіцца. І трэці пункт. Гэта грамадзянская абарона.
Ну, гаворка ідзе ўвогуле пра прыгатаванне тэрытарыяльнай абароны ў Польшчы, пра, напрыклад, нейкія таксама Курсы для курсы грамадзянскіх. таксама для грамадзян і, напрыклад, яшчэ прыгатаванне дзяржавы на выпадак, калі здарыцца найгоршае, так? То бок, гэта будова, напрыклад, шэлтэраў. Так, у Польшчы, ты не паверыш, толькі 4% грамадзян забяспечаныя шэлтэрам. Бомбасховішча ты Бомбасховішча, так. То бок, гэта вельмі нізкі паказчык, і калі вось запытаць звычайнага варшавяка на вуліцы, ці вы ведаеце, ці тут найбліжэйшае бомбасховішча, чалавек не будзе ведаць, што адказаць. Я б таксама не ведаў, што адказаць. Гэта тая сфера, у якой насамрэч у апошнія дзесяцігоддзі не рабілася амаль нічога. Дарэчы, а тут будзе камень у агарод кіруючай кааліцыі. Яны намагаліся ўвесці закон пра грамадзянскую абарону. То бок павінна быць нейкая падстава, так, дзе будзе распісаны план, нейкая дарожная карта, так, што дзяржава павінна рабіць. А законапраект ляжыць ужо, здаецца, 7-8 месяцаў у Сейме, і яны нічога з гэтым не робяць. І нават ужо вельмі моцна прыхільныя ім эксперты, палітычныя каментатары таксама, скажем так, піналі нагамі, што хлопцы і дзеўкі, зрабіце нешта, так, бо, у нас тут вось пажар, так, за плотам. Трэба неяк рэагаваць. Пакуль што рэакцыі няма, насамрэч. Чакаюць прэзідэнта Рафала Часкоўскага. Так, бедны прэзідэнт Рафал Часкоўскі. Столькі спраў трэба будзе зрабіць адразу пасля інаўгурацыі. Так, тут можна ўжо перайсці да 4-го пункту, гэта развіццё. Грамадзянская кааліцыя была заўсёды лепшая ў такім, ведаеш, тэхнакратычным кіраванні. То бок вось такое штодзённае кіраванне краінай, так, увядзенне нейкіх законаў і гэтак далей. Але ім заўсёды не хапала вось нейкай візіі. Так, ведаеш, нейкага бачання таго, ведаеш, як падчас сумоўя. Цябе пытаюць, дзе ты сябе бачыш праз 10 гадоў. На гэтае пытанне яны ніколі не мелі адказу. Іншая была сітуацыя заўсёды з правам і справядлівасцю. Яны заўсёды былі лепшыя менавіта вось у будаванні нейкіх такіх планаў на будучыню, так? Да чаго там трэба неяк ісці, так? Але былі крыху горшыя ў мілітарычным штодзённым кіраванні. Таму яны ўводзілі законы, якія не працавалі, што трэба было адразу рабіць папраўкі на наступны дзень, напрыклад. Ці нешта такое. І тут Карл Навроцкі піша, па-першае, гэта атамная энергетыка, вялікія інвестыцыйныя дзяржаўныя праекты тыпу, напрыклад, порты, інвестыцыйныя стрэфы, ЦПК, гэта цэнтральны порт камунікацыйны, бо гэта Права і справядлівасць прыкладна 10 гадоў таму прыдумала, што ў Польшчы пад Варшавай, прыкладна каля 100 кіламетраў, здаецца, ад Варшавы, ёсць такі населены пункт Баранов, што там будзе найвялікшы ў Еўропе аэрапорт збудаваны і такі хаб. Так, і не толькі пасажырскі, але яшчэ таксама карго, так, то бок грузавы. І насамрэч яны 10 гадоў намагаліся нешта там пачаць рабіць, так і не пачалі рабіць. І ў дадзены момант платформа нібыта будзе працягваць усё ж такі гэты праект, бо людзі паверылі ў яго. Калі там, гэта паказвалі апытанне, так, даследавання сярод палякаў. Але крыху так яго там скрачаюць, скажем так, абразаюць, так, без такой мегаламаніі, скажем так. Калі мы паглядзім далей, то так, тут таксама, напрыклад, вялікія дзяржаўныя інвестыцыі, падтрымка польскіх фермераў, таксама, што падкрэслена, што яны абсалютна супраць таго, каб Польша ўваходзіла ў зону еўра, што павінен застацца польскі злоты. Цікавыя таксама ёсць пункты, напрыклад, тэхналагічнае развіццё Польшчы, што яны прапануюць стварыць фонд, у якім будзе 5 мільярдаў злотых штогод на развіццё сучасных тэхналогій. І, канечне, тут ужо нават падкрэслена на што канкрэтна. AI, так, дакладна, гэта першы пункт. Біотэхналогіі і квантавыя кампутары. Нават такое. Насамрэч, я яшчэ дапісаў касмадром. Добра, гэта ўжо такі жарцік проста. Тут яны таксама пытаюцца, спрабуюць, намагаюцца пагуляцца ў вырашэнні жыллёвай праблемы. Але па шчырасці, я прачытаў тое, што яны пішуць, пра тое, што будзе дзяржаўная падтрымка закупу першай кватэры,
абмежаванні даходнасці банкаў, калі гаворка пра хіпатэку, так? І таксама камунальнае будаўніцтва. Ну і па шчырасці тут такі, на маю думку, чысты сацыялізм, калі гаворка ідзе пра падтрымку закупу першай кватэры, то гэта проста вось перакладанне грошай з дзяржаўнага бюджэту ў кішэні дэвелапераў. Так, это вось тое, што ўсе ўрады дагэтуль робяць і што прыводзіць толькі да аднаго, да ўзросту цэн кватэр. Так. Ну і слухай, падаткі мы быццам бы ўжо абмяркоўвалі ў адным з нас мінулых выпускаў, што там абніжыць падаткі. Так, насамрэч мы гэта нават ужо ў гэтым выпуску абмяркоўвалі, на самым пачатку. Вось калі яны казалі пра добробыт, то там яны пішуць пра падаткі. І вось калі мы паглядзім у апошні блок пытанняў, то бок падатковы кантракт, то мы таксама мы бачым паўтарэнне таго ж самага. То бок ізноўку ВАТ 22%, нулевы піт для сямей і там лепшыя і простшыя падаткі для прадпрымальнікаў. Ну, карацей, гэты пункт, скажем так, ужо, здаецца, проста напісалі, каб проста нешта напісаць. Каб больш падабацца выбаршчыкам Саламіры Мэнцэна. З Каралем Наўродскім зразумела быццам бы, але ці ёсць там нешта пра беларусаў? Дзе пункты, каб падабацца беларусам? Я не разумею. Вось пра беларусаў там, насамрэч, нічога няма. І мы ўжо нават у мінулым з табой выпуску размаўлялі, што з усходнім пытаннем у выпадку, калі пераможа Караль Наўродскі, могуць быць нейкія перамены, бо гэта ўжо будзе крыху не тая права і справядлівасць, не тая партыя, якая была, скажем так, 10-15 гадоў таму, якая будавалася на спадчыне Леха Качынскага. Ці ёсць рызыка, што можа змяніцца стаўленне да беларусаў у горшы бок? Менавіта да беларусаў? Ну, там ускладненне легалізацыі, напрыклад. Магчыма, нейкія карэкцыі, крыху больш жорсткі падыход, але вось нейкай такой рэвалюцыі, па шчырасці, я б не чакаў. Окей. Тады і мы не будзем чакаць і пераходзім да Рафала Часкоўскага. Што прапануе галоўны кандыдат платформы? Сябра Дональда Туска і будучы прэзідэнт Польшчы. Ой, спойлер. Вы потым зразумееце. Ну, насамрэч, так, мы з табой ўжо ў адным з так самых мінулых выпускаў размаўлялі, што платформа адкапала такую цікавую ідэю, якая называецца цэнтральная прамысловая акруга. Гэтая ідэя яшчэ з міжваеннай Польшчы. Ёй прыкладна 90 гадоў. Тады перад вайной па ініцыятыве Еўгеніуша Квяткоўскага паўстаў вось менавіта такі цэнтральны прамысловы округ, які знаходзіўся ў падкарпацкім воеводстве. Таму ён і называўся цэнтральны, бо ў той момант яшчэ гэтае воеводства не было моцна ўсходнім, а ляжала практычна ў цэнтры дзяржавы. Гэта ўключала ў сябе будову такога прамысловага кластера з развіццём інфраструктуры, будовай вялікіх прадпрыемстваў і гэтак далей. Яны гэты праект выцягнулі з архіваў, здзьмулі пыл і прадставілі яго як нешта новае. Хаця яны падкрэсліваюць сувязь менавіта з тым старым праектам. Гэта ўключае ў сябе ўвогуле просто вялікія велізарныя інвестыцыі менавіта ў падкарпацкі рэгіён. Велічыня гэтых інвестыцый гэта 250 мільярдаў злотых. То бок, гэта аграменныя грошы. На што яны пайдуць? На разбудову перадусім інфраструктуры, то бок дарогі, чыгунка. І што цікава, там падкрэсліваецца, што асаблівую увагу прапануецца звярнуць на развіццё менавіта ВПК, то бок ваенна-прамысловы комплекс, так вось менавіта ў гэтым рэгіёне. Тут, канешне, у мяне ёсць адно пытаннечка. У дадзены момант Падкарпацце гэта ўжо не цэнтральны рэгіён Польшчы. Ось 90 гадоў таму было інакш. У дадзены момант Падкарпацце, то бок Жэшув і вось наваколле, маюць супольную мяжу з Украінай. Ці гэта добрая ідэя, каб канцэнтраваць ВПК менавіта ў гэтым рэгіёне? Бо мы ўсе ведаем, з якога боку, калі што, небяспека для Польшчы ёсць. Так, менавіта з усходу, так? Вось, і ці не лепшым было б вось менавіта як мага больш заходнім рэгіёне, так, вось ВПК сканцэнтраваць, там нейкія там Зелёная Гора, там Шчэчын. Калі я правильно разумею з таго, што ты казаў раней, проста трэба галасы вось гэтых людзей, якія жывуць у рэгіёне. Насамрэч ідэя простая, бо падкарпацкі рэгіён гэта бастыён права і справядлівасці. Там Анджэй Дуда проста збіраў велізарную, агромную падтрымку.
І гаворка не пра тое, што раптам проста Падкарпатча паверыць у Рафала Часкоўскага і прагаласуюць за яго. Гаворка пра тое, каб ушчыпнуць хаця б вось там, ведаеш, там 20% ад права і справядлівасці. Гэта ўжо будзе нейкі паспяховы поспех для грамадзянскай платформы. Пакт бяспекі. Мне падаецца, я неяк табе нават яго дасылаў з паведамленнем тыпу, што гэта такое ўвогуле. Гэта прапанова таго, каб на пытанні бяспекі глядзець понад партыйня. Так што вось гэта тое, што павінна проста, дзе павінна быць нейкая згода. Ну, насамрэч, яна, в прынцыпе, есть. Вось калі мы глядзім больш падрабязна на тыя пункты, які ўключаюць у сябе гэты пакт, які прапануе Рафал Часкоўскі, то мы бачым тое самае, што было напісана, напрыклад, на Карла Наўродскага. Ну, перадусім, гэта, канечне, 5% ВВП на абарону. І, ну, насамрэч, вельмі добра, што галоўныя палітычныя сілы вось тут у гэтым пытанні глядзяць аднолькава. Гэта вельмі, вельмі файна. Таксама прапанова перастаць сварыцца вось паміж партыямі. Конечно, гэта прыгожае слово, як заўсёды, ведаеш. Ну, так, давайте жыць дружна, так, вось такія каты Леапольды. Прапануецца ўвесці тое, каб, напрыклад, Савет бяспекі, які дзейнічае пры прэзідэнце, збіраўся абавязкова, напрыклад, кожныя 60 дзён. Кожныя 2 месяцы. Так, ну, насамрэч, тут я пагадзіўся. Мне здаецца, што ў той геапалітычнай сітуацыі, у якой мы тут у Польшчы знаходзімся, і тое, што адбываецца вакол нас, то, ну, гэта варта зрабіць, насамрэч, каб проста трымаць руку на пульсе. Таксама прапануецца, напрыклад, у рамах вось гэтых трэнінгаў, так, якія прапануюцца для ўсіх дарослых мужчын у Польшчы, каб вось... І для жанчын таксама. І для жанчын, дарэчы, таксама. Так што таксама вельмі важна падкрэсліць. І, дарэчы, левыя запропанавалі. Анна-Марія Жуковская, яна запропанавала, што выйшла на трыбуну і сказала, што не, ну вы што, ну жанчына таксама. Ну і я лічу, што гэта вельмі добра. І прапануецца, каб вось разбудаваць гэтую сістэму, ну і каб яшчэ ў гэтым бралі актыўны ўдзел ветэраны польскія, вось якія там ветэраны місіі ў Афганістане, ў Іраку і так далей. Выкарыстоўваць іх досвед. Ну, гэта таксама, мне здаецца, натуральна і абсолютно зразумела. Далей, так, наступным такім блокам Што? Купляйце польскае. Так, купляйце польскае. Яны гэта назвалі эканамічны патрыятызм. Так, ну, тут, насамрэч, таксама няма нічога дзіўнага. Мы жывем у часы, калі вось гэты такі патрыятызм расце, здаецца, у кожнай краіне. Вось гэты касмапалітызм і глобалізм крыху адыходзіць. І ўсім падабаецца купляць вось сваё тутэйшае. Так. І Рафал Часкоўскі ў сваёй праграме прапануе падтрымліваць, напрыклад, польскіх прадпрымальнікаў, якія там ствараюць нейкія тавары. Напрыклад, нават на сваёй праграмнай канвенцыі, якая адбывалася яшчэ ў снежні, ён там сказаў такую фразачку, якую цяпер выкарыстоўваюць ягоныя непрыхільнікі, скажем так. Бонжур, купляйце польскае віно. Так. Ось, яго цяпер называюць ягоныя апаненты бонжурам. Ось, так. Што нібыта ў Польшчы ёсць таксама віно, і чаму мы мусім піць там партугальскае ці італьянскае, калі ёсць наша польскае. У Польшчы, дарэчы, рілі добрае віно. Ты будзеш здзіўлены, нават у Англіі ёсць добрае віно. Так, вельмі раю, дарэчы, сябры. Ось. Ну, тут у гэтым пункце, скажем так, гаворка ідзе так у агульных словах пра тое, што трэба падтрымліваць сваіх падтрымальнікаў, ствараць нейкія інвестыцыйныя умовы, каб грошы заставаліся тут у Польшчы, ну і каб захвоціць проста людзей карыстацца польскімі прадуктамі. Чакаем наклейкі, зроблена ў Польшчы. Яны, дарэчы, ёсць. Ёсць. На многія таварах ёсць такія значкі, што прадукт польскі. Чакаем зроблена ў Польшчы. Здаровы рассудак у грамадскім жыцці. Я правильно разумею, што ўсе падглядзелі ў Трампа вось гэта што там пра здаровы сэнс ці нешта такое, і зараз намагаюцца проста паўтарыць. Ну, крыху гэтым ёсць. Скажем так, па-першае, перастаць забарза адхіляцца ўлева, таксама тут крыху больш у цэнтр. Ну, калі паглядзім на гэтыя пункты, то гаворка ідзе пра тое, што, ну, тут прапісана 800+, толькі для тых, хто працуе і жыве ў Польшчы. Ось, ну, насамрэч, тут няма нічога дзіўнага. Калі ніхто не жыве ў Польшчы, то чаму ён павінен атрымоўваць 800+. Але прапісаны пункт, напрыклад, што павінна быць лібералізацыя права на аборт.
Вось, але не прапісана дакладна, ці 12 тыдзень, ці проста хаця бы вяртанне да таго кампраміса, які быў. Ну і таксама, напрыклад, развіццё рэгіянальнага патрыятызму такога, так, вось рэгіянальныя традыцыі і гэтак далей, ну, у гэтым таксама, насамрэч, нічога дзіўнага няма. Ну і апошні пункт, вось, пра які яна прапануе зрабіць, гэта прэзідэнцкі фонд. А хто яна? Яны, у сэнсе... Яна прапануе зрабіць. Грамадзянская платформа. Не, ну гэта ж прэзідэнт Рафал Часкоўскі. Тады ён, кандыдат у прэзідэнта Рафал Часкоўскі, прапануе стварыць прэзідэнцкі інвестыцыйны фонд, які будзе складацца з 2 мільярдаў злотых штогод. А колькі было ў Наўродскага? 5? У Наўродскага было 5 на тэхналогіі. Ага. Вось гэта быў бы не прэзідэнцкі фонд, а просто фонд развіцця там высокіх тэхналогій. Как это? Двушка на што? Нейкія, напрыклад, органы самакіравання рэгіянальныя змогуць падаваць свае заяўкі на тое, што ў іх ёсць нейкі праект, напрыклад, там развіццё інфраструктуры ў там нейкім павеце. Ось, і з гэтага прэзідэнцкага фонду будуць накрываныя грошы. Па апісанні агульным гэта крыху нагадвае, ведаеш, як у гарадах у дадзены момант ёсць бюджэты абыватэльскія. Ось у Варшаве, дарэчы, таксама ёсць, як і ў кожным горадзе іншым. Так, дзе грамадзяне могуць складаць свае праекты, і частка бюджэту можа быць выкарыстоўвана вось на такія праекты грамадзянскія, менавіта. Зноў нічога пра беларусаў. Так, не задаволен. Пра беларусаў ніводнага слова, дарэчы, няма. Але слухай, па шчырасці, калі такія міні-вынікі падводзяць, вельмі падобныя праграмы. Вельмі. Так, я таксама па шчырасці, ну, нічога унікальнага. Гэта ўсё не берецца з ніадкуль. Ось, яны проста маюць даследаванні грамадскай думкі, ведаюць, чаго людзі чакаюць. Окей, добра. У першай часткі абмеркавалі 2 асноўных кандыдатаў. Зараз пераходзім да... Магчыма, да трэцяга, які можа стаць другім асноўным кандыдатам. Гэта Славамір Мэнцэн. Зараз размаўляем пра Славаміра Мэнцэна. Ну, хоць ён здзівіць неяк, мне падаецца. Што ў яго ў праграме? Ну, насамрэч, так, калі мы паглядзім праграму Славаміра Мэнцэна, то яна называецца «Моцная, багатая Польшча». Там даволі шмат пунктаў, каля 20 пунктаў, нават крыху больш. Ось, усе гэтыя пункты распісваць, канешне, няма сэнсу. Па-першае, ну і здаецца мне, што мы ўжо таксама абмяркоўвалі, і гэта бачна, што вельмі вялікі націск кладзецца на падатковую сістэму Польшчы, то бок простыя падаткі, меншая бюракратызацыя, нейкія ільготы для прадпрымальнікаў і ўвогуле большая свабода прадпрымальніцкай дзейнасці. Ось, і такіх пунктаў у праграме Славаміра Мэнцэна вельмі шмат. Калі паглядзець нават на яго выступы, ось, калі ён сустракаецца з выбаршчыкамі, а ён робіць вялікі тур проста па Польшчы, так яны, наколькі я разумею, хочуць наведаць проста ўсе паветы. Так, гэта проста іх галоўная мэта на дадзены момант, і гэта, магчыма, будзе адзіны кандыдат, які гэта зробіць насамрэч. То падчас сваіх выступаў гэта вось першы пункт, на які ён кладзе свой націск. Ну і пра што там гаворка? Яны прапануюць, напрыклад, значна спросціць увогуле падатковую сістэму, каб падаткі былі перадусім празрыстымі. Так? Вось, бо пасля ўсіх тых змен, а асабліва пасля змен, які ўвяло права і справядлівасць у 23 годзе вось гэтым польскім ладам, існуюць такія рэйтынгі, дзе краіны там вось па празрыстасці падатковай сістэмы, так, і Польшча з'ехала ўніз адразу, бо пачаліся весці бізнес больш складана. Так. Ось, яны прапануюць гэта адкаціць. Другі вельмі важны пункт – гэта суверэнітэт, ось, і сильная польская армія. Калі гаворка ідзе пра суверэнітэт, то тут гаворка, канешне, пра адносіны перадусім з, напрыклад, Еўрапейскім Саюзам. Бо тут, ну, скажем так, даволі тыповы наратыў характэрны для еўрапейскіх правых, што вось Еўрапейскі Саюз забірае нам зашмат суверэнітэту. Намі кіруюць у Брусэлі. Так, намі кіруюць у Брусэлі, і што вось трэба, ну, неяк там... Ці нават калі не выйсці з Еўрасаюзу, то прынамсі рэфармаваць Еўрасаюз у накірунку такім менш федэральным, так, каб не было вось гэтай такой федэралізацыі. Ось, ну, дарэчы, Славамір Мэнцэн у розных інтэрв'ю увогуле казаў там, што Еўрасаюз увогуле перастае быць нам патрэбны, што, магчыма, нават трэба будзе выйсці з Еўрасаюзу.
Ось, ну, то бок, скажем так, окей, людзям самім вырашаць, ці хочуць яны гэтага ці не, але, ну, здаецца мне, што гэта ўсё ж такі не найлепшы шлях. Ось, рэфармаваць Еўрасаюз, окей, пра гэта трэба размаўляць, бо насамрэч там шмат што трэба падправіць. Ось, ну, сильная армія. Ну, гэта вось таксама той пункт, пра які казалі, здаецца мне, усе іншыя кандыдаты таксама. І тут ёсць суцэльная просто такая згода, што трэба разбудоўваць армію, трэба павялічваць армію. Ось Дональд Туск там некалькі тыдняў таму ўвогуле заявіў, што трэба 500 000, нават не 300. Ось. Ну, і насамрэч трэба ісці ў гэтым накірунку, і гэта, здаецца мне, падтрымліваюць абсалютна ўсе. Абарона мяжы. Ось, гэта той пункт, дзе гаворка ідзе пра міграцыю. Славімір Мэнсон асаблівую ўвагу кладзе на мігрантаў з пазы Еўрасаюза. Ось, і перадусім гаворка ідзе пра Блізкі ўсход і Афрыку. Вельмі моцна падкрэсліваецца, што гэта ўвогуле людзі з абсалютна іншых культур, ось, з якімі, ну, палякі маюць, амаль не маюць нічога супольнага. Так, і што трэба максімальна абмежаваць і максімальна ускладніць міграцыю з такіх краін і, канечне, не прымаць ось бежанцаў З іншых краін ЕС. Ці, напрыклад, з беларуска-польскай мяжы. Таксама. Дарэчы, пра беларусаў там таксама няма ані слова. Ось, пра беларусаў няма, але мы ўсе ведаем, што, напрыклад, Славімір Мэнсон прытрымліваецца паслядоўна, дарэчы, пазіцыі антыукраінскіх, ось, і, але пра беларусаў цішыня. Ось, таму, скажем так, што ён думае пра беларусаў, мы можам на дадзены момент толькі здагадвацца. Слухай, ну базово, мне падаецца, што ўся яго рыторыка даволі антымігрантская, таму мне падаецца, што для яго мы... Ну, увогуле, скажем так, калі, напрыклад, да ўлады прыйшла б канфедэрацыя, і я маю на ўвазе не толькі прэзідэнта, але, напрыклад, і ўрад, то можна было б спадзявацца такога нейкіх пераменаў у міграцыйнай палітыцы, такіх даволі сур'ёзных, глыбокіх і ускладнення яшчэ большага. Ці то легалізацыі, ці, напрыклад, атрыманне віз. Напрыклад, беларусамі. Ну, канешне, трэба памятаць, што агулам канфедэрацыя вялікай часткай ідэалогіі канфедэрацыі з'яўляецца лібертарыянства. Так? Ось, таму там даволі шмат таксама словаў пра абарону свабоды слова, пра абарону асабістай свабоды, пра, напрыклад, пытанні, звязаныя са зброяй і доступам да зброі, ну і гэтак далей. Таксама, канешне, яны супраць зялёнага ладу, ось, выступаюць за энергетычную бяспеку, але пры гэтым яны падкрэсліваюць, што яны не супраць, напрыклад, таго, каб развіваць зялёную энергетыку, але не трэба рабіць на яе суцэльную стаўку. Так, то бок, вельмі важна для Польшчы развіваць менавіта атамную энергетыку. Ну, дарэчы, пра гэта кажуць, здаецца, мне ў дадзены момент усе палітычныя сілы, пры гэтым у Польшчы дагэтуль няма ніводнай атамнай электрастанцыі. Але быццам бы будуюць. Яшчэ не пачалі, але ўжо, так скажем так, на фінальнай стадыі пачатку будовы. Так, але па шчырасці я гэта назіраю ўжо 15 гадоў. Але вельмі спадзяюся, што нарэшце нешта здвінецца, бо я таксама вялікі прыхільнік атамнай энергетыкі ў гэтым сэнсе. Ну і таксама яшчэ ёсць парачка пытанняў, напрыклад, з тым, што трэба абмежаваць бюракратыю, але гэта вельмі тыпова для канфедэрацыі. І, ну, насамрэч, гэта адна з тых рэчаў, як яны прыцягваюць да сябе людзей. Бо людзі не любяць вось гэтую ўсю дзяржаўную бюракратычную мяшану. Гэта ўсё вялікія складанасці. Таксама яны хочуць абараняць абарот наяўных грошай. Ось, і ў паляках гэтая жылка ёсць вельмі моцнай. Ось, палякі прыхільнікі менавіта наяўных грошай, так, і будуць выступаць за, скажем так, абароту вось менавіта наяўных златовак. Так. Ну і апошні пункт, у якім, дарэчы, Славімір Мэнсон вельмі паслядоўны, і канфедэрацыя вельмі паслядоўная. Гэта поўная адмова як нейкага ўдзелу польскіх жаўнераў у нейкіх міратворчых місіях ва ўкраіне. Ну і тут, па шчырасці, я з імі абсолютна згодна, я таксама паслядоўна з'яўляюся менавіта не прыхільнікам таго, каб Польшча ўдзельнічала ў міратворчым кантынгенце, бо я лічу, што я ўжо казаў у адным з мінулых выпускаў, што расейцам дай толькі повод, вось пастаў палякаў у акопе насупраць, і расійская прапаганда проста раскруціць з гэтага
нешта неверагоднае. Слухай, ну і так кажуць, што не там кожны еўрапейскі солдат на тэрыторыі ўкраіны гэта адразу для нас званочак. Таксама яны таксама так кажуць, гэта таксама праўда. Але вось менавіта тым, што яны прытрымліваюцца такой вось пазіцыі, яны крыху збіраюць сабе балаў, бо яны проста кажуць станоўчае не, абсалютнае не ад самага пачатку. Калі браць усё ж такі, не ведаю, вось выдзеліць чыста беларускае нейкае вось пытанне. Ну, базава яго проста няма вось у кантакты польскіх выбараў. Ну, канешне, яно не гучыць, бо беларусы гэта ўсё ж такі не выбаршчыкі у асноўнай сваёй масе. Зразумела. Ўсё ж такі мігранты. А тыя пару дзесяткаў тысяч чалавек беларусаў этнічных з польскімі пашпартамі, гэта ўсё ж такі мізер. Але ўсё ж такі, калі б вось ты кіраваўся вось менавіта не ведаю шырокім беларускім пытаннем, вось як будзе лепш беларусам, хто з кандыдатаў выглядае больш как-то прэферэнцыйна на першым месцы? Ну, слухай, калі глядзець менавіта з пазіцыі эмігранта, якога ўсё ж такі цікавяць пытанне таго, ці змогуць ягоныя блізкія прыехаць да яго, ці як яму тут самому будзе з легалізацыяй, ці наколькі камфортна будзе яму жыцца ў Польшчы, то ўсё ж такі партыі, якія больш радыкальныя, больш антыэмігранцкія, канешне, тут менш падыходзяць, бо яны маюць у сабе вось тыя пункты, якія, напрыклад, для палякаў не людажэрныя, але, напрыклад, для мігранта яны могуць падавацца людажэрнымі і могуць проста перакрэсліваць усе астатнія погляды. Так, таму, канешне, я ні ў якім разе не буду ніколі казаць нашым гледачам, за каго ім трэба галасаваць. Але заўсёды варта вылучаць для сябе проста ў галаве, якія пункты для цябе жыццёва важныя. І глядзець, ці вось ты той ці іншы кандыдат, тая ці іншая партыя, што яны прапануюць вось менавіта па гэтых жыццёва важных для цябе пунктах. Добра. Напішыце ў каментары, за каго вы б галасавалі, калі у вас яшчэ няма польскага пашпарта. Напішыце, калі можаце, калі гатовыя, за каго вы зараз збіраецеся галасаваць. Вось, і ўсё гэта абмяркуем у каментарах. І зразумела, што калі вам падабаецца наш падкаст, галасуйце за нас, ставьте падабайкі, пішыце каментары, распадайце пра нас сваім сябрам. Падтрымлівайце нас грашыма, гэта вельмі важна для нас. Buy Me a Coffee, Patreon, падаткі. Усё прымаем у любым выглядзе. Замаўляйце у нас рэкламу, дарэчы. Вось. Таму дзякуй, што глядзіце нас. Да сустрэчы праз тыдзень.